Беларусі Якуба Коласа, Константина Міцкевіча, сапраўднае імя, мы гэта памятаем. Нарадзіўся ён у 1882 годзе, калі беларускія землі былі ў складзе расійскай імперыі. У сям'і лесніка, малазямельнага, таму прыходзілася арендаваць памяшканне і пераязджаць з месца на месца. Сям'я была вельмі адукаваная. У сэнсе, сям'я была вельмі інтэлігентная, так скажем. І шматдзетная, і вялікі ўплыў на маладога хлопчыка асабліва меў дзядзька Антось, брат бацькі. Ён прывіў яму любоў да літаратуры, да кніжак, і гэтым усім вельмі цікавіўся малады хлапец. Это быў вельмі добры чалавек, і яго потым вобраз адлюстраваны ў новай зямлі. Адукацыя. Адукацыю ён атрымаў сямейную дырэктарам, такі ж хлопчык, прыкладна, як і дзеці самі Коласа, вучыў іх таму, што сам ведаў. Потым 2 гады прыходская школа, але самае галоўнае, паступіў у Нясвіжскую настаўніцкую семінарыю. І там вучыўся. І паступіў ён на бясплатнай аснове. Для сялян гэта быў увогуле выключны выпадак. У яго была мянушка там, Волат. Яна сведчыла і пра яго фізічную дасканаласць, і пра яго магутную разумную галоўку. І вось якая сітуацыя, это расійская імперыя, якая сітуацыя была тады у навучальных установах. Это дзяржаўная навучальная установа, там беларуская мова не выкладалася. Прычым хлопцы, якія вучыліся, беларусы, ім прыходзілася засвайваць рускую мову. І вот калі яны гаварылі нейкае слово, напрыклад, па-беларуску, то настаўнікі не гаварылі, што гэта беларускае, а это рускае слово. А гаварылі, што вот гэта правільнае слово, рускае, а гэта неправільнае. І вельмі цяжка было дзецям асваивать навуку, як бы не на сваей, на чужой мове. Вот такая была ситуация. А выхоўвалі там у семінарыі настаўнікаў, мэта была зрабіць чыноўнікаў, якія б агітавалі моладзь у духу расійскай імперыі, у духу рускай мовы. І тым не менш здаралася так, што сустракаліся настаўнікі, якія з гэтым былі незгодныя. І так у лёсе Якуба Коласа такі настаўнік сустрэўся Кудрынскі, які пабачыў яго першыя вершы, а Якуб Колас пачынаў пісаць па-руску, як Янка Купала па-польску. І пачытаўшы яго верш на беларускай мове, ён яму сказаў: вот гэта тваё пакліканне, вот тут, у гэтым кірунку трэба развіваць свой талент. І гэта, конечно, у пэўнай ступені паўплывала на маладога юнака. Сітуацыя 1905 года вельмі змянілася ў грамадстве. Адбыўся пасля паразы, асабліва руска-японскай вайне, адбыўся сацыяльны ўзрыў, і пачаліся забастоўкі. Людзі адчувалі, што вось-вось карона упадзе, царскі прыгнёт упадзе. І тое самае адбывалася і ў сяроддзе настаўнікаў. У той час ужо
ужо Якуб Колас скончыў настаўніцкую семінарыю і быў скіраваны на Палессе настаўнічаць. Ён бачыў, як жывуць сяляне і як цяжка працуюць, і вынікаў для сябе маюць вельмі мала. І вось у 1906 годзе быў надрукаваны яго першы верш «Наш родны край». Пачынае Якуб Колас у духу, ну як бы прадаўжае Францішка Багушевіча. Ён адлюстроўвае тут забітасць сялян і выказвае боль такім станам народа. Край наш бедны, край наш родны, лес, балоты і пясок, чуць дзе крыху луг прыгодны, хвойнік, мох да верасок, а туманы, як пялёнка, засцілаюць лес і гай. Ой, ты бедная старонка, ой, забыты Богам край. Ну і так далей. Вот. Але паколькі рэвалюцыя 5-го года ўскалыхнула грамадства, гэта адбілася і ў творчасці Якуба Коласа. Вось ён піша верш, які называецца «Ворагам», і у ім выяўляецца тут такі сатырычны зварот. «Багачы і панства, наши добродеи, мы на суд ваш кличем, каты вы злодеи, чьими руками вы добро сбирали, на чьи вы слезы добробыт купляли. Богачи и панство, и все вы бродяги, убок с дороги каты, бойтесь, сермяги, уже давно вяровки вас паны чакают, и по вас осины слезы проливают». У канцы верша гучыць ідэя расплаты з крыўдзіцелямі беларусаў. І вот гэтыя вершы, гэтыя ідэі працягваюцца ў вершы беларусам. Ён увогуле звяртаецца да беларусаў: «Устаньце, хлопцы, устаньце, браткі, устаньце, наша старана. Ці ж мы, хлопцы, рук не маем, ці нам сілы Бог не даў, ці над родным нашым краем промень волі не блішчаў». Колас, як і ўся перадавая інтэлігенцыя, лічыць, што гэта пачатак беларускага адраджэння. І гнеў на крыўдзіцеляў народа гучыць вельмі выразна ў яго вершах. Але наколькі гневна гучаць такія вершы, насколькі светла і радасна адлюстроўваецца настрой паэта ў яго вершах пра прыроду, пра змены пароў года. Вот, напрыклад, яго верш «Дуб» 906 года. «Сілачом стаіць дуб разложысты, і здалёк відаць пышны верх яго, а ўнізе пад ім днём он коціцца, срэбрам стужкаю павіваліцца. У нагах трава нізка стеліцца, а вакол ляжыць травяністы луг. У глыб зямлі ўвайшлі карані яго, крэпка дуб стаіць, не варушыцца, так размашыста параскіданы ва ўсе стороны лапы крэпкія. Комель, слуп скала, дыша сілаю, а ўгару зірнеш, шапка валіцца. Душ ты, дуб стары, сын вякоў сівых, многа бур ты знёс на сваім вяку. Налетаў віхор з навальніцаю, ды не гнуўся ты перад бураю. Гэй ты, дуб стары, вартаўнік лугоў, аддае твой шум спевам, музыкай. Аб чым шуміш і пра што пяеш, пра то ведаюць ветры вольныя, што вядуць з табой мову сталую, ціхі летні час або восенню. Я падслухаю гэты шум лістоў, і з іх гутаркі песня зложыцца. І яшчэ вельмі светлая, лірычны настрой гучыць у яго вершы «Зіма».
Яго вока вельмі пільна узіраецца ў стан прыроды і заўважае тое, што мы, можа быць, звычайныя людзі не заўважаем. Белым снегам заметае ветер чорныя палі, нібы вопратку ўздзявае шыр прасторнай зямлі. Мяккі снег летае пухам, і канца яму няма, і нясе сярдзітым духам, дзікім сіверам зіма. Паслухаем гэта. Нягледзячы на тое, што сітуацыя у беларускім народзе цяжкае жыццё, але і Якуб Колас адлюстроўвае это ў сваіх вершах, але гэта малады чалавек, поўны энергіі, сіл. І у яго розныя вершы, розных настрояў. Вот, напрыклад, ён з самага пачатку сваёй творчасці праявіўся як вельмі адаронны паэт-сатырык. Вот у яго ёсць такі верш «Каханне» называецца. Гэты верш пабудаваны на сумяшчэнні несумяшчальнага. Пачынаецца ён з таго, з гумарыстычнага супастаўлення шчасця і нябожчык. Потым это складае такі камічны настрой. Далей, Нёман спакойна дрыжаў. Калі мы гаворым пра птушкі, то яны спяваюць, нам это падабаецца. Драў горла у лозах за рэчкаю драч, птушка. І грукаў у сцену рагамі маркач. Зараз мы пачытаем. Драж птушка, а маркач – это баран, як кажуць, производитель. І вот уявіце, гэты баран разгоніцца ў стенку бух, і вот сядзяць хлопец з дзяўчынай, як бы закаханыя. Вот гэта ўсё складае камічны эфект. Вот паслухайце. Ці помніш ты, Ганна, шчаслівы момент, як граў раз на дудцы нябожчык Вінцэнт? А Нёман спакойна дрыжаў, і месячык ясны на нас пазіраў. Драў горла ў лозах за рэчкаю драч, і грукаў у сцену рагамі маркач. На жэрдзе мы селі ў мроку маўчком, і я прытуліўся к табе плечуком. Язык мне адняўся, я сліну глатаў, а потым нясмела цябе запытаў: скажы мне, Ганулька, ці любіш мяне? Люблю, ты сказала, аж сэрца мне сохне. І лапці за спіны мае ты зняла, анучы у Нёман ты мыць панесла. Ганулька, Ганулька, павер, зразумей, я ў свеце не бачыў кахання шчырэй. На вуліцы Мурза Яўхімаў брахаў, і стражнік пасвістаў, нагайкай махаў. Я ж быў шчаслівейшы на свеце батрак, ішоў, не баяўся шнуроў і сабак. Ці помніш ты, Ганна, той светлы момент, як граў раз на дудцы нябожчык Вінцэнт? Вот Якуб Колас стварае смешную карціну ад несумяшчальных рэчаў. Вот, ці любіш мяне, лапці зняла, анучы панесла. Вот гэтае ўсё разам адлюстроўвае яго дар сатырыка.
Ну вот, гэта пачатак творчасці Якуба Коласа, і ён пачынае на пачатку супрацоўнічаць у газеце «Наша доля», але з-за таго, што вельмі часта канфіскоўваюць тыражы, яна перастае існаваць, і пасля Якуб Колас супрацоўнічае ў нашай Ніве, і рэгулярна друкуюцца яго вершы. Гэтая рэвалюцыйная сітуацыя ўскалыхнула і настаўніцкае асяроддзе. Настаўнікі беларусы хацелі стварыць новую праграму адукацыі для беларусаў, каб у школах вывучалася беларуская мова, каб несці свет беларускаму народу. І ў 1906 годзе быў арганізаваны настаўніцкі з'езд перадавых настаўнікаў беларусаў. Але ў выніку здрады гэты з'езд быў арыштаваны, і Якуба Коласа як неблаганадзейнага арыштавалі, потым перавялі ў другую школу, бо следства ішло 2 гады. І пасля гэтых 2 гадоў Якуб Колас друкаваўся актыўна, але ў 1908 годзе ўсё ж такі яго судзілі, арыштавалі, судзілі і прысудзілі 3 гады зняволення. І Якуб Колас адбыў зняволення у Пішчалаўскім замку ў Менску. Вот уявіце, малады чалавек, поўны энергіі, волат яго называюць. І на 3 гады замкнуты ў гэтых сценах, у гэтых мурах. Здавалася б, ну, адыдзі, ліра, трэба гэта адбыць. Але гэта не для Коласа. І ён у Пішчалаўскім замку прадаўжае пісаць, і гэта цэлы этап, магутны этап яго творчасці. Але ён сам гаварыў, што я пачаў пісаць тады, калі навучыўся даставаць дзесьці паперу, раздабыў аловак і навучыўся хаваць тое, што ён напісаў. Кажуць, што ён адрасціў вялікую бараду, і там недзе за кашуляй хаваў, і барада закрывала гэтыя яго рукапісы. А потым удавалася вынесці гэта неяк на свабоду. І вот адзін з яго вершаў вельмі такі характэрны. «Вось мяне і пасадзілі, каб сялян не бунтаваў, мяне білі і судзілі, па ўчастках валачэлі, а цяпер сюды папаў. Што ж я, зэбка, чысць куточкі, балазе, што многа тьмы, ды не думайце, паночкі, што спужаўся я турмы. Праўда, жыць тут не салодка, харч свінячы, лепшы стол. Пухне пуза, як калодка. Але голад, брат, не тётка, ем бурду іх, як той вол. Што ж я, зэбка, гора змальства, беднасць гнала да сумы. Эх, не радуйся, начальства, не злякуся я турмы. Вось адбуду тэрмін гэты, выйду я на свет з муроў, зноў за кніжкі, за газеты, вось вам плешкі і палеты, не баюся я шнуроў. Хоць навіслі густа хмары, хоць на змор мяне бяруць. Не, мяне не справяць кары, толькі злосці прыдадуць». Вось такі верш. Але гэта адзін бок яго душы. Але, канешне, гэтыя сцены турэмныя прыносяць розныя настроі. Як хацеў бы я па палях прайсці і ўпіцца іх пахам росамі, паглядзець, зірнуць, як жыты растуць, як калосікі наліваюцца. Я хацеў бы знаць, як аплаціцца праца трудная, рук мазолістых, як багаты рост яраны ў палях, селянін-ральнік, повен дум якіх.
Ці ён цешыцца ў полі ходзячы па мяжах жытах у святы дзянёк і пад шум хлябоў ціха моліцца, каб дазволіў Бог ураджай сабраць. Толькі ж мне няма светлай волечкі, і з турмы ніяк мне не вырвацца. У той час, калі Якуб Колас знаходзіцца у турме, ён піша вершы, перадае іх на волю, і калі ён у зняволенні, выходзіць яго першы зборнік песні жальбы. Прыкладна ў гэты ж час выходзіць зборнік Янкі Купала «Жалейка», і вот бачыце, як адзін ручаёк, другі ручаёк выплываюць і ствараюць раку беларускай літаратуры. На пачатку гэта традыцыя Багушевіча. Вершы як бы простенькія, але яны вельмі зразумелыя і блізкія простым людзям, сялянам, бо газету «Наша доля» і кнігу і Купала, і Коласа простыя людзі чыталі. Тады сітуацыя была такая, што газета гэта альбо кніжка, гэта было вельмі вялікая падзея, і людзі чыталі і перапісвалі. І гэта адлюстроўвала іх настроі сялян. І гэта рабіла Коласа блізкім народу. Зноў жа, малады, энергічны хлопец, які поўны сіл, здароўя, энергіі і жадання служыць свайму народу. Я мужик, я гонар маю. Гнуся, але да пары. Я маўчу, трываю, але скора загукаю. Стрэльбы, хлопчыкі, бяры. І лірычная тэма любові да роднай зямлі, роднай прыроды, яна яго не пакідае. І ён гаварыў сам Колас, калі ён заплюшчвае вочы, ён успамінае свае мясціны, свае дубы, сваю прыроду. І ў яго нараджаюцца і там такія цудоўныя вершы. Я хачу вам прадэманстраваць зараз яго верш, які называецца «Вясна». Яго выконвае Ларыса Пампеевна Александроўская. Гэта была вельмі вялікая патрыётка Беларусі, дзеячка мастацтва, оперная спявачка. Яна спявала у нашым беларускім оперным тэатры, была галоўным рэжысёрам і многія спектаклі сама паставіла. Яна была ў сістэме савецкай, але сваю беларускасць яна несла. Вот зараз несла ў беларускі народ. Вот зараз вы паслухаеце яе выкананне на верш Якуба Коласа, твор «Вясна». Такі мяккі, такі цёплы, дасканалы голас і дабрыня незвычайная. Як і ў вершах, так і ў песні. Загаданная, ты прыйдзеш зноў, ты вернешся, вясёлы спеў паепетлівы, ручок палёг пачуецца, начнецца гаі песнямі зялёны лес адзінецца, напоўніць лес сушачы світ, травою луг адзінецца. З маланкаю хмарыначка насітніца, і першы гром, як музыка, таемна так пракоціцца, і грудь землі калышацца, даждом яна абмыецца, прыродзе ўсё народзіцца, і маладосць ёй вернецца. Только ж мне не вернешься, ты молодость не вернешься, весна, весна жаданая, ты придешь знов,
яшчэ адзін кусочак верша, таксама напісаны ў засценках. Яго канец, зварот да песняроў, да песняру называецца. Заспявай же ты песню такую, каб маланкай жахала яна і паліла нядолю людскую, каб грымела, як гнеў перуна. Ну і яшчэ вельмі важны момант у яго творчасці у перыяд турэмнага зняволення. Якуб Колас пісаў, як настаўнік, ён пісаў многа для дзяцей. І там, у турме, ён прадаўжае працу, якую пачаў яшчэ да зняволення. Эта праца называецца «Другое чытанне для дзяцей беларусаў». Гэта хрыстаматыя для дзяцей беларускіх. Это дзівосны твор, это дзівосная кніга. Яна была выдадзена ў 1910 годзе. Мы шукалі яе ў інтэрнэце, знайшлі толькі гэта выданне. Яно складаецца з апісання стану прыроды, розных пораў года. Там і казкі, і прыпавесці, і розны стан прыроды, ноч на возеры, там дзівосная кніга. Вот, напрыклад, як ён стараецца у гэтай хрыстаматыі развіваць уяўленне дзяцей, даць ім веды пэўныя. Яшчэ адзін момант казкі. Адзін толькі урывачак невялічкі зачытаю, дзе ён паказвае дурнога пана і вельмі разумнага мужика, то есть услаўляе мужика. Вот послухайте. Паслаў пан свайго мужика з пісьмом да свайго другога пана. Па дарозе сустроў таго пана мужик, каму ён нёс пісьмо, і аддаў, не скінуўшы шапку. Пану не спадабалася. Скажы, ці ў твайго пана няма лепшых людзей, што ён паслаў да мяне цябе, дурня? Чаму няма, кажа мужик. Ёсць, але лепшых людзей і разумнейшых. Ён паслаў да лепшых і разумнейшых паноў. Вот. Гэтыя замалёўкі у другім чытанні для дзяцей беларусаў, яны ёсць нават у беларускай палічцы, але так разрознена. А вот кнігу такую вот бы перавыдаць, вот гэта другое чытанне для дзяцей беларусаў. Чаму другое? Бо першая цётка напісала і выдала. Я, паколькі ўжо размова пра літаратуру для дзяцей, я вам хочу сказаць, што Якуб Колас – это вялікі педагог. Это незвычайны чалавек з вялікім сэрцам, акрамя талента. І якая яго мова. Вот ён у 26-м годзе, уже пазней, напісаў казку для дзяцей. Называецца «На рак вусач». А у 56-м, уже перад смерцю, ён яе адрэагаваў. Розніца, ну, праца над словом такая магутная. Але вот послухайте мову. Это для дзяцей просто цуд. Ну, пачнём мы казку так. Жыў ды быў на свеце рак з доўгімі вусішчамі, з чорнымі вачышчамі, вострымі лупатамі, з лапамі рыгатымі, шырачэнны ў шыі, клешні во якія. А як вусам павядзе, страшна робіцца ў вадзе. Страшны рак быў, грозны рак. Як ушчэміць, будзе знак. І баяліся яго, як няведама каго. А далей апісанне рэчкі. Ну і слаўна ж каля рэчкі. І чаго на ёй няма? Сітнякі стаяць бы свечкі, тут чырвоныя парэчкі, і малін тых проста тьма. Тут і лозы, і ракіты, і чарот, і асака. Ну, як тыя аксаміты вабяць вока здаляка. А тых птушак і не злічыш. Качкі, кніўкі, драчы, і сам бусель
паляўнічы, вас у госці тут закліча, жабу у дзюбе несучы. Тут жыве званар камар, як балотны гаспадар, даўганосы, даўганогі, голас тонкі, а сам строгі, у траве між чаратоў. Колькі гэтых матылёў, ну і гэтак далей. Я просто вам зачытала, каб вы убачылі, якая прыгожая мова, і як яна просто пераліваецца ў сэрцы дзяцей. Усе мы ведаем такія радкі: «Мой родны кут, як ты мне мілы». Гэтымі радкамі пачынаецца новая зямля. І я хачу вам паказаць, як вялікі твор можа ускалыхнуць розныя струны душы ў другіх творцаў. Вот гэты верш дае магчымасць розным музыкам, розным выканаўцам праявіць і нешта сваё, адкрыць нешта новае. І вот першы эталоннае выкананне песняроў гэтага пачатку новай зямлі, гэтага твора «Мой родны кут». Ну, гэта эталонны твор, бо гучыць ён як прызнанне любві маці Беларусі. Родны кут – гэта маці Беларусь. І гучыць ён вельмі, гэта музыка Ігора Лучанка, яна таксама проста поўнасцю супадае з вершам. Яна гучыць вельмі так міла, вельмі прыгожа. Мой родный кут, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Не раз утомлены дорогой, жыццём весны мае убогой. Табе я ў думках залятаю, і там душою спачываю, і там душою спачываю. Вось як цяпер перада мною стае куточак той прыгожа, крынічкі вузенькае ложа, і елка ў пары з хваіною, абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання, в апошні вечар расставання. Хто пасля гэтага скажа, што Якуб Колас не геній беларускай літаратуры? Вот такім зачынам пачынаецца паэма «Новая земля». Я ўзяла з новай зямлі толькі нейкія фрагменты, бо расказаць пра новую зямлю коротка немагчыма. Там столькі ўсяго такога шматграннага беларускага жыцця, але таму і выбраны некаторыя толькі моманты. Ну, я вам хочу сказаць, што вельмі мне падабаецца талент Якуба Коласа як вялікага гумарыста, як чалавека, які умее падмеціць такія смешныя моманты, развесяліць чытача.
і паказаць яго прыгажосць пры гэтым. Зараз паслухаем урывак невялічкі, які распавядае нам пра тое, як ляснічы паведаміў Міхалу, што трэба перабірацца ў другое месца ў Парэчча. Толькі разжыліся, толькі абсталявалі нейкае сваё жыццё. І раптам трэба пераязджаць. Калі ласка. Дык вось Парэчча. Ляснічы сказаў, што трэба перабірацца. І вось у гэтым урыўку і адначасна паказваецца бяда людзей, якія не валодаюць сваёй зямлёй, вымушаны апрацоўваць чужую. І адначасна гэта з гумарам паказваецца, як это праяўляецца праз асобу селяніна, асобу чалавека. І так, пасля слоў ляснічага Міхал кажа: «Скажи, панок, на літасць Бога, за што ты нас перамяшчаеш?» Ляснічы строга пазірае: «Мне чалавек там добры трэба, а не гультай, які не згрэба. Такі ляснік, як ты, который не будзе спаць п'яны ў разоры. Парэчча месца неблагое, і поле там не так пустое. Хоць менш яго, затое паша, дык будзе хлеб табе і каша. Пакуль я жыў, і ты не згінеш, свае сям'і, нябось, не кінеш. Куды ты дзенешся? Трымайся, жыві і з Богам развівайся». Пайшоў Міхал нашу задуме, а па дарозе к цётцы Хруме ён трапіў з гора выпіць чарку, каб галаве яго на карку было лягчэй крыху трымацца. І што за страх перабірацца? Міхал дарогай разважае. Мяне ляснічы паважае. А месца, праўда, не ліхое. І гэй ты, наша жыццё злое. Міхась у лесе песню цягне. Зайсці скарэй дадому прагне, навінай важнай падзяліцца. Ідзе ён смела, не баіцца праборкі дома за гарэлку. Вяліка важнасць, што кватэрку ён з гора гэтак перакінуў. Міхал зайшоў не зразу ў хату. Каля хлява перш затрымаўся і на свінню так углядаўся, як бы за гэта браў ён плату. Ад хлевушка ў гумно заходзіць, з Антосем гутарку заводзіць, а ўжо адтуль раўней, як можна, ідзе да хаты асцярожна. Але як бацька не стараўся, а ўсё ж легенька хістаўся. А каб прымусіць і паверыць, што ён гарэлкі не нюхаў, у садок зайшоў і пчол паслухаў. А ў сенях стаў сабаку перыць, што ўночы кепска, дом пільнуе, што мала брэша, кепска чуе. Зайцоў не гоніць і не ловіць, і толькі знае і наровіць, каб як у хату зачасацца. А ліха матары табе, а дурань воўча твоё мясо. На двор брахаць, стары дурніца, гаршчэчнік, чортава ты пыца. І як сабаку накрычаўшы, тады ўжо стрэльбу з плеч знімае і на сцяну яе чапляе. І ў хату ходзіць торбу зняўшы, садзіцца там, гаворыць мала, каб жонка зразу не пазнала, бо толькі скажа адно слова, прапала хітрасць і гатова. І дзе ты гэтак налупіўся? Каб ты смалы ўжо напіўся,
Ото натура! Жонка лая. А ён смяецца, не шманае. Няма табе граху, ні посту, хоць у палонку кідай з мосту. А ў пост скажы, сварыцца можна, калі ты гэткая набожна? Міхал у жонкі запытаўся, або я п'яны, ці валяўся. А не крычы ты і не лайся. Лепш у дарогу ты збірайся. Куды ў дарогу, што ты кажаш? Прапіў свой розум? Ці што ўрэшты? З трывогай жонка ўжо пытае, і тон сярдзіты свой мяняе. Бо ёй голасе Міхася адразу праўда пачулася. І дзеці бліжэй селі к тату. Якраз зайшоў і дзядзька ў хату. Дык так, Антось, переязджаем. Апошні час тут дажываем. Няшчасце здарылася. Памёр ляснічы. І Міхал і Антось разважаюць, хто ж заменіць яго на гэтай пасадзе. І вось зараз мы таксама паглядзім урывак гэтага абмеркавання і убачым зноў, як Міхал паўтарае сваю мару набыць зямлю ўласную, каб быць гаспадаром на ёй, каб не быць рабом у пана. За кім лясніцтва астаецца? Адкуль хто сюды прыпрэцца, пасаду новую заступіць? Карціць пытанне гэта? Рупіць. Вось каб Галонскі тут застаўся. За ім бы брат палюдскаваўся. Яго паны не падтрымаюць, бо на прымеце іншых маюць. Эх, брат. Ну што махнуў рукою? Мы чулі ўладу над сабою. А пажывем яшчэ пачуем, а тут, хоць як мы не мяркуем, добра ніколі не прыдбаем, пакуль свайго кутка не маем. Свайго кутка. Сказаць ты лёгка. Да гэта справа вельмі крохка. Тут грошай трэба поўна жменя. Не наша голая кішэня. І будзе новая тут хата. Пасада пашаю багата. Ніхто цябе тут не сціскае, і ў твой гаршок не заглядае. Сядзець не будзеш тут без хлеба, а пацярпець, вядома, трэба. Ах, пацярпець. Адно цярпенне і можа даць табе збавенне. Цярпенне ўсё. Яно безмежнасць. Навошта ж тая незалежнасць? Навошта гэта імкненне пусціць у грунту свой карэння? Але б вы самі спрабавалі, калі б у вочы вам плявалі. І вас агідаю знявагай па сэрцы білі, як той шлягай, а ты маўчы. Свяці вачамі перад паўпанкамі, панкамі і перад панскім розным збродам, цярпеннем, скованы як лёдам. Так вот, гэты твор «Новая земля», ён быў настолькі папулярны у народзе, сярод моладзі, тады, калі я вучыўся. Мы збіраліся ў 8 класе асобна ў хаце, дзеці, і чыталі голас гэты твор «Новая земля». Скажем, на канцы Віленскай вуліцы была такая хата, там жыў дзядзька Матыль з Матыліхай. Вось, іх было пара сыноў. І вот мы збіраліся ў этой хаце, чытаем это дзядзька ў Вільне. Дзядзька Матыль за шафай ляжыць на ложку, цётка Матыліха кураць піпку, а мы чытаем дзядзька ў Вільне, яны там рагочуць. Ведаеце, это вот такая карціна, яна назіралася. Это вот тыя часы, 50-е гады, 60-е, потым ужо пайшлі другія інтарэсы. Але вот гэтая новая земля, гэта сапраўды была як народны твор. Вучылі ў школе, ведалі ўсе. І вельмі любілі. Так вот, пра дзядзьку ў Вільні я тут прачытаю, трошкі скарочана, бо гэта вельмі шмат і вельмі дасціпна напісана, і вельмі гумарыстычна з веданнем характара беларуса. Дзядзька паехаў у Вільню, у зямельны банк наконт прыдбання зямлі.
першы раз у горадзе. Яшчэ ніколі дзядзька з роду не бачыў гэтулькі народу. Ідзе наш дзядзька і баіцца, каб часам як не памыліцца і не ступіць каму на ногі, і каб не збіць каго з дарогі. А боты падлы, відочна не так, як людзі ідуць на рожу. На ўвесь вакзал грымяць насамі, як конь на току капытамі. Дзівіўся дзядзька тут нямала, ідучы тунелем да вакзала, як хітра мудра збудавана, як чыста, хораша прыбрана, а колькі вулачак і ходаў, палітурованых усходаў, там угары над галавой ідуць вагоны чарадою. О, хітры свет на штукі здаўся! Як выйшаў дзядзька наш з вакзала, яму аж моташна неяк стала. Такое пекла, шум страшэнны, застой паветра і дух дрэнны. Народ таўчэцца каля конкі, па бруку б'юць падковы звонка, грымяць павозкі, буды, колы, аж проста глушаць балаголы. І гэта процьма ўсякіх зыкаў зліліся ў гул адзін вялікі, дзе з непрывычкі вуху цяжка, дзе б'юць па сэрцы яны важка, снуе народ, як на пажары, пад ім аж гнуцца тратуары. І дзядзька з гэтым людам зліўся, як зерня ў зернях загубіўся. Ідзе так дзядзька і па бруку адзін за 10 робіць груку. А дзе ж той банк, карціць пытанне? Так правандруеш да змяркання, і сам туды не пападзеш, і толькі дзень дарма змарнуеш. Ды дзядзьку страшна прыступіцца, спытаць людзей ён тут баіцца, бо ўсе такія надзіманы, і хоць бы твар адзін рахманы, або свой брат мужык трудзяга, нідзе не свеціцца сярмяга. І дзядзька наш стаў прыглядацца, і каб дарогі запытацца. Тут дзядзька кроку падбаўляе і пана сцежкай наганяе. Ступіў яшчэ ён колькі крокаў, да пана коціцца ён бокам, а пан не бачыць ці не хоча глядзець, як дзядзька наш клапоча, у ім патрэбу дужа мае, ідзе і палачкай махае. Тут дзядзька трошкі прытуліўся, рукою пана дакрануўся. Скажы, паночку, як далёка зямельны банк? Пан кінуў вока на дзядзьку скрыва так і строга, спытай аб тым гарадавога. Сказаў, і кроку пан прыбавіў, як бы пытаннем абняславіў яго наш дзядзька пред панамі, пред тымі вось капелюшамі. Ото завіў настроі ў лыжы, як бы чарцяка той ад крыжа, а той сабе сам усміхаўся. На ўсе бакі тут азіраўся, як бы хацеў сказаць, глядзіце, якая цаца ззяе ў смецці. Памалу стаў ён разглядацца. Што, няма чаго баяцца. Ідзе вальней, глядзіць смялей. На сэрцы стала весялей, і трохі карк ён падымае, на крамах вывескі чытае. Недарма ж дзядзька быў у школе, навуку ведаў ён даволі. Ды перабраў тут дзядзька меру. На слупу збіўся на халеру. І так ападло штурхануўся, што свет яму перавярнуўся. На брук зляцеў ён з тратуару, перакруціўся разоў пару, і так у брук бядак угасіў, траха манерку не расквасіў. Дзядзька барздзенька схапіўся, знячаўку ён ашаламіўся, як той шчупак, папаўшы ў нерад, не знае ён, дзе зад, дзе перад. Бадай цябе агні спалілі, а гэта ж во, слупоў набілі. На які чорт слупоў набілі, гаворыць дзядзька сам з сабою, пыл аббіваючы рукою. І тут ён толькі азірнуўся, глядзіць,
у кут глухі уткнуўся. Сцяна пред ім, і сцены збоку. Вперед не ступіш ані кроку. Прапала вуліца. Ды годзе. Таўчэцца дзядзька, як у бродзе. Той сон прыціснуты плытамі, што ў бухце век жыў пад карчамі. Бадай ты спрахва, дзе ж дарога? На гвалт крычы гарадавога. Куды нялёгкая загнала, аж проста дзядзьку страшна стала. І з перавулачка глухога ідзе шукаць гарадавога. Ідзе і горад праклінае. Падшыбала злосць яго такая, што каб прымеў бы, узяў саломы, ды падпаліў бы ўсе харомы, бо ўсе дарогі загрузілі, свет яму зачынілі. Мінут праз колькі з перавулка на свет ён выбіўся, дзе гулка нясліся зноў страшэнна зыкі, дзе горад гуў многаязыкі. Цяпер наш дзядзька не чытае, а больш пад ногі паглядае, ды кіне вока ці не блісне жаданы шнур, ды далей цісне. Шукае дзядзька наш як Бога, в людской галдзе гарадавога, а вось і ён. Стаіць плячысты і погляд кідае празрысты, стаіць, як той пастух над статкам і наглядае за парадкам. Ну, тое ж горад і губерня. Тут з тратуара дзядзька верня, ідзе за брыль здалёк бярэцца, дзень добры кажа, як вядзецца. Яшчэ крок бліжай падступае, а латку шапку падымае. Скажыце, як мне ў банк папасці? Мне па зямельнай трэба часці. А вось як пойдзеш, чалавеча, таму касцёлу насустрэчу, там будзе вуліца направа, пачаў казаць служака бравы. Ты правай вуліцы трымайся, а там другога запытайся. І скора банк той будзе блізка. Скланіўся дзядзька яму нізка, бо надта ж добрым паказаўся. І так ён дзядзьку спадабаўся, што калі будзе ўсё шчасліва, то вып'е з ім ён пару піва і з'есць ім разам кавал сала. І весялей зноў дзядзьку стала. Зрабіўшы 2-3 павароты, людзей спытаўшы раз мол соты, спыніўся дзядзька перад банкам. А што ў банку было, это целая сага. Но это трэба чытаць. Я спадзяюся, што тыя фрагменты, якія мы зачыталі з новай зямлі, спрычыняцца да таго, што вы перачытаеце гэтую паэму. Яшчэ адзін вялікі твор, які пачаў абдумываць Якуб Колас у турме, гэта паэма яго «Сымон Музыка». Сястра Якуба Коласа расказвала, што ён чуў, як нейкі жабрак расказваў пра хлопчыка, які нарадзіўся ў сям'і, і ён быў, яго лічылі як бы не ў сябе. Ён вельмі быў таленавіты, іграў на скрыпцы, але бацькі яго не любілі, і ён у рэшце рэшт пасля здарэння з авечкамі, якія ён не надта пільна у задуменні пільнаваў, ён вельмі бацька яго пабіў, і ён збягае з дому. Вот гэты эпізод, гэты расказ Якуб Колас выкарыстаў як аснову сюжэта. І так, расказ пра хлопчыка, якому Бог даў незвычайны талент, музычны талент. І ніхто яго не разумее. Дома, у сям'і, бацькі, і толькі адзін ёсць чалавек, дзед Курыла, які любіць гэтага хлопчыка і разумее яго. А часам не разумее, але
ён прыгарнуў яго сваёй любоўю. Несупыннай хваляй плыні за парою ішла пара. І настала час хлапчыне гнаць у поле са двара. Ён цяпер глядзеў больш стала, ён асоба, пастушок, нават права меў на сала і на цёплы кажушок. Добра ў полі, волі многа і прастору, шырыні, вабіць далі там малога, як прынадныя агні. Што ёсць там, за тым унгаем, дзе зляглі нябёс вянцы? Новы край, і край за краем, і краі ва ўсе канцы. Думка ўсюды залятае, за сяло, за хвалі гор, і на хмаркі кіне вока, што як гусанькі плылі, і спытае, як далёка тое сонца ад зямлі, як шырок той прастор немы, і ці мерыў яго хто, і адкажа па-сваему, вёрст, напэўна, будзе 100. І яшчэ было чым міла тое поле пастушку, гэта тым, што дзед курыла, там яго трымаў руку. Гэты дзед пастух гуртовы, добры дзед, дзядок душа, гаваркі, мастак на слова. І любіў ён малыша. Забяруцца ў цень пад грушу і гаворку распачнуць. Тут Сымонка сваю душу мог пред дзедам разгарнуць, запытаць пра сёе тое, дзедку добрага свайго, бо Сымон не меў спакою, усё цікавіла яго. Дзедка, чуеш? Во, спявае. Ці ж не чуеш, дзедка, вунь? Гэта здань твая такая. Адхрысціся, хлопча, плюнь. Як то здань? А ты паслухай. Дзед схіляе галаву, шапкай круглай аблабухай, ледь не ўлазячы ў траву. Не, не чую. О, то дзедка, мусіць, ты зусім аглух. То ж спявае з кветкай кветка. Вочы вырачыць пастух, на Сымонку паглядае. От хітрэц, ото лайдак, чаго ён не выдымляе? Баць, знайшоў якіх спевак. А хіба ж краскі не спяваюць? Ну, які ўжо ў іх там спеў? Краскі голасу не маюць, пройдзе ветрыку павеў, закалышацца не ўчуеш, кінь ты, хлопча, мары сніць. А, дзядуня, ты жартуеш, каб малога падражніць. Дзед, скажы, а куды-то хмаркі так ідуць, як дым, там так добра, вольна, ярка, а яны ідуць. Ці ім надта горача ад сонца, ці і гоніць хто адтуль, ці ім блага там без конца. І скажы, дзядок, адкуль хмаркі гэтыя выходзяць? От дзівак ты, кажа дзед, што за мыслі ў цябе бродзяць, так устроен гэты свет. Грэе сонца, ходзяць хмаркі, сыплюць дождж, і граты, і гром. Ноччу выкінуць стажары, і бяздонныя амшары зоркі выкінуць, высцеліць руном. А, дзядок, не тое, дзедку, а ты вось скажы, чаму? Ветер песні пяе ўлетку, плача жаласна у зіму. Схамяніся, Бог з табою, унь аб чым ужо спытаў. І круціў дзед галавою, і плячыма паціскаў. З цябе, відаць, штось выйдзе. Кінь ты гэтую думу, усё будзе ў сваём відзе, сам пазнаеш, што і чаму. Вось каб ты вучыўся змала, кніжку б урокі даць табе. Дзед і хлопчык замаўкалі, кожны думаў па сабе. Вось гэта вобраз гэтага хлопчыка вы зараз пачулі, такога незвычайнага, не падобнага ні на кога. Яго шлях у жыцці вельмі цяжкі. Ён адлюстроўвае цяжкі шлях народа, народнага мастацтва у умовах, у якіх жыве Сымон Музыка. І у гэтай паэме вельмі шмат лірычных адступленняў, у якіх Якуб Колас апісвае стан народа. І вось мне хочацца, каб вы паслухалі зараз урывак, які ў свой час савецкая цэнзура выкрасліла з гэтай паэмы, дзе
Якуб Колас разважае над цяжкім гістарычным лёсам беларускага народа і выказвае мару пра тое, што мы на гэтай зямлі гаспадары, і мы павінны мець права быць на ёй гаспадарамі. Выконвае гэты ўрывак, выконваюць нашы купалаўцы, і ён гучыць і як купалаўскі шэдэўр, і як купалаўцы тут выступаюць як беларускі народ. Моих дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе бары, лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць. Гэй, адвечныя курганы, сведкі прошласці глухой, кім вы тут панасыпаны, чыёй волею, рукой? Вы пуцінаю няроўнай, без жыццёў далечыню, у хвілі чароўнай і пад светлую дзвіну. Родны край, у Божа імя, у чэсць касцёлаў і царквоў, паміж дзеткамі тваімі многа легла камянёў, многа выйшла трасяніны, меч, агонь знішчалі край, з двух бакоў айцы дубінай заганялі нас у рай. Край мой родны, дзе ж у свеце край другі такі знайсці, дзе магла так поруч смеццем гожасць пышная ўзрасці, дзе вы вобруку з галечай расквітнеў багацтва цуд, і дзе в золі чалавечай насмяяліся, як тут. Беларусы, у той кнізе людскіх спраў сам лёс мусіць для спакусы гэты край нам адзначаў. Тут схадзіліся плямёны спрэчкі сілаю канчаць, каб багата адароны мілы край наш зваяваць, каб у віры той ашукі знішчыць нашы ўсе сляды, каб не ведалі і ўнукі, хто такія іх дзяды. Эх, чаго нам не прыйшлося, браце мілыя, ужыць, колькі талентаў звялося, колькі іх і дзе ляжыць, невядомых, непрызнаных, неаплаканых нікім, толькі ў поле адспяваных ветру посвістам пустым. Хіба ж мы праў не маем сілы шлях свой адзначаць і сваім уласным краем край свой родны называць. Пасля гэтых грандыёзных паэм ён лічым вельмі важнай у сваёй творчасці казкі жыцця. Казкі жыцця ён пісаў з 1907 года да канца жыцця, да 1956 год. У алегарычнай форме ён расказваў гісторыю беларускага народа і выказваў
шляхи вызвалення. Я сёння не ставила задачу глобальна разглядзець творчасць Якуба Коласа, бо яно такое шматграннае, што немагчыма у адной лекцыі ўсё змясціць, але мне хацелася напомнить вам некоторые моменты, которые уже нам вядомы, напомнить, может быть, нешта нейкім новым ракурсам, глянуць на яго паэзію. Дарэчы, Якуб Колас вельмі магутны празаік, яго і трылогія на ростанях, і не толькі. Вы, напэўна, пераканаліся, што слова наша беларускае вельмі магутнае, прыгожае і моцнае. І вот гэта павінна жыць, яно не павінна згасаць, не кажучы ўжо пра другое. І для гэтага усе мы з вами павінны не проста жыць, а ведаць сваю культуру, успамінаць яе як найчасцей і жыць гэтым, бо без нашай мовы, без нашай багатай літаратуры мы ператворымся ў нішто. Зараз у нас вельмі цяжкія часы, ідзе вайна, і ад перамогі Украіны залежыць і лёс нашай бацькаўшчыны. І мы, сябры вольнай Беларусі, вельмі стараемся, як толькі магчыма, дапамагаць нашым каліноўцам у іх барацьбе, у іх цяжкой барацьбе, дапамагаць ім у іх патрэбах ваенных, бо мы с вами живем, конечно, таксама нелёгка. У нас ёсць цяжкасці, але наши цяжкасці ў параўнанні з тым, калі ідзе наш беларус супраць расейскага танка ці зброі іншай якой, дронаў, это дробязі. Таму не шкадуйма, ахвяруем на каліноўцаў, каб перамога Украіны адбылася найхутчэй. З нашай дапамогай і Украіна, і Беларусь перамогуць і будуць жыць. Слава Украіне! Жыве Беларусь!